Уявіце сабе рэч, якой можна карыстацца кожны дзень. І пры гэтым яна прыгожая, незвычайная і зроблена з фантазій. Гэта называецца дэкаратыўна-прыкладное мастацтва. Слова прыкладное значыць, што рэч мае практычнае прызначэнне. З кубка можна піць, у талерку класці ежу, а ў кашулю апранацца. А слова дэкаратыўнае кажа пра тое, што рэч настолькі прыгожая і майстэрскі зробленая, што ёй можна проста любавацца без выкарыстання, як арт-аб'ектам. Якім бывае такое мастацтва? Вельмі разнастайным. Гэта залежыць ад матэрыялаў, з якіх робяць рэчы, і ад традыцый народа, што рабіў гэтыя рэчы. Па матэрыялах гэта, мабыць, самы разнастайны від мастацтва. Яно можа быць з керамікі, гліны ці фарфора. Ну там гаршкі, міскі, збаны, фігуркі. Яно можа быць з тканін, адзенне, ручнікі, дываны. Яно можа быць драўляным, разьбяныя скрыні, лыжкі, мэбля, разны дэкор будынкаў, металічным, упрыгожанні, посуд, зброя, даспехі, а таксама можа быць з косткі, шкла, лаку, фарфору, паперы, мінералаў. Спіс можна працягваць амаль бясконца. То бок, па сваім прызначэнні, дэкаратыўна-прыкладное мастацтва можа быць як посудам ці упрыгожаннямі для дома, так і рытуальнымі рэчамі альбо сімвалічнымі прадметамі. Творы ДПМ, расшыфроўваецца гэта дэкаратыўна-прыкладное мастацтва, ДПМ, буду выкарыстоўваць, бо так хутчэй. Яны ўяўляюць сабой прадметы, якія бываюць і звычайныя, такія проста на кожны дзень. Але вось гэтыя менавіта спецыяльна рабілі прыгожа і адмыслова мастацкі. Параўнайце. Звычайная керамічная ваза, ваза, пакрытая селадонавай палівай і роспісам. Проста крэсла, не проста крэсла, а царскі трон Тутанхамона з егіпецкага музея. Халат ці вось японская цырыманіяльная накідка уцікака. І менавіта з-за таго, што мы разумеем, як выглядаюць звычайныя прадметы такога тыпу, у творах ДПМ асабліва захапляемся майстэрствам ды арыгінальнасцю выканання. Жывапісцы і скульптары значна радзей адкрыта падкрэсліваюць свой скіл. Ім важна сфарміраваць і перадаць вобраз. Ім трэба, каб у партрэце мы бачылі асобу мадэлі ці ідэю аўтара, а не фарбы, не паверхню каменя ці дрэва. У прыкладным мастацтве, наадварот, віртуознае майстэрства нараджае прыгажосць, нібы пераліваецца ў яе. Вельмі часта дэкаратыўна-прыкладное мастацтва у нас асацыюецца з традыцыйным ці народным. Напрыклад, беларускія неглюбскія рушнікі альбо саламяныя павукі. Але шмат якое ДПМ стваралася прафесійнымі рамеснікамі для заможных замоўшчыкаў, у тым ліку арыстакратаў, рэлігійных лідараў, монархаў. Добрым прыкладам такога ёсць слуцкія паясы. Прытым іх з'яўленне ёсць вынік амаль сусветнага супрацоўніцтва. Створаныя з кітайскага шоўку, у іранскім стылі, на станках, вывезеных з Асманскай імперыі пад кіраўніцтвам армянскага майстра з вугорскім прозвішчам, яны былі створаны як сімвал шляхты Рэчы Паспалітай, а цяпер ёсць візітоўкай беларускай культуры. Часам творы дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва ўяўляюць сабой рэчы вельмі дзіўныя, экзатычныя. Напрыклад, кітайская фарфоравая падушка пад галаву, ці вось тыбецкая чаша з чалавечага чэрапа. Але шмат якія творы зразумелыя і звыклыя нам па функцыі. У нас ёсць досвед выкарыстання падобнага. Ой, якая скрыначка, я б такую паклаў. Ставіць патрэбнае. Ведаеце, гучыць значна больш лагічна ды верагодна, чым гэты Ван Гог мне вельмі добра падыдзе на кухню. Да таго ж аб'ектыўна, людзей, у якіх ёсць у дамах мэблі і посуд, значна больш колькасці тых, у каго ёсць карціны. Ок, мы зразумелі, што такое ДПМ, але як яго спажываць, калі сустрэў такое ў музеі? Па-першае, зразумець ягоную функцыю. Часам гэта могуць быць практыкі, якіх увогуле няма ў нашай культуры. Па-другое, звярнуць увагу на матэрыялы,
якія выкарыстаў майстар, ды тэхніку іх апрацоўкі. Па-трэцяе, паглядзець на дэкор, якія там узоры, колеры, мабыць, сюжэт, калі дэкор фігуратыўны, ці сімвалічнае паведамленне, калі паверхня ўпрыгожаная выявамі другіх прадметаў ці істот. Мабыць, можна нават зразумець магічны сэнс, які надаваўся прадмету ў культуры, для якой ён быў зроблены. Мне здаецца, што магчымасць зразумець паходжанне звычайных рэчаў, прасачыць іх біяграфію і шлях у нашу штодзённасць – гэта так крута. ДПМ дае здольнасць зазірнуць у жыццё людзей мінулага, у іх густы і погляды, што выяўляліся ў прадметах побыту. І думка аб гэтым мяне проста захапляе. Але дзе ў Беларусі можна яго пабачыць, такое мастацтва? У нацыянальным мастацкім у Менску ёсць цэлая зала ДПМ краін Азіі – Кітая, Японіі, Карэі ды Індыі. Шмат якія прадметы ДПМ выстаўлены ў экспазіцыях нацыянальнага гістарычнага. Свае залы такога кшталту ёсць у галерэі Савіцкага, у доме Ваньковічаў і, канешне ж, у Лошыцкай сядзібе, цэлы будынак. А зусім побач з горадам можна наведаць музей народнага мастацтва ў Раўбічах. Бомба поўная. А яшчэ Беларускі дзяржаўны музей народнай архітэктуры і побыту. Зразумела, абодва нашыя замкі. Нясвіжскі ды мірскі – гэта скарбонкі дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Яшчэ ў гэты спіс абавязкова трэба ўключыць экспазіцыі замка ў Гародні ды тамтэйшы музей гісторыі рэлігіі, фантастычную сядзібу ў Чырвоным беразе, дзе кожны пакой – гэта свой стыль і свая мастацкая эпоха. Неверагодны музей у Ветцы, музей беларускага Палесся ў Пінску, музей зброі ў Кобрыне. Увогуле, амаль кожны гістарычны, краязнаўчы, тым больш мастацкі музей прапануе вам штосьці цікавае з неабсяжнага сусвету дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. А яшчэ ёсць антыкварныя лаўкі ды крамы старажытнасцяў, дзе вы з гледача можаце пераўтварыцца ва ўласніка. Уласніка твора ДПМ. Бо ў гэтым яшчэ адзін цуд такога віда мастацтва. Купіць старажытную карціну сабе можа дазволіць не кожны. А вось набыць сабе вытанчаную філіжанку, якой больш за 100 год, значна прасцей. Кажуць, з яе гарбата атрымліваецца больш смачная. Таму, шаноўныя коцікі, спажывайце мастацтва. Вучыцеся бачыць прыгожае ў паўсядзённым і падпісвайцеся на канал. У мяне яшчэ шмат цікавостак прыпасена. Пока-пока.